Сябры, пакуль ідзе застаўка, я хачу сказаць некалькі слоў. Зараз ідзе вельмі моцны ціск на беларускую культуру, таму давайце падтрымліваць адзін аднаго ў пашырэнні беларускамоўнай прасторы. Праверце спасылкі пад гэтым відэа і падпішыцеся на ўсе беларускамоўныя інфармацыйныя каналы. Каментуйце, лайкайце, дызлайкайце, дасылайце адзін аднаму контент на беларускай мове. Давайце падтрымліваць сваё, а не суседняе. 3 роботы. Стратэгіі вырашэння крызіса. Ты что, сур'ёзна? Высадзіў нас прама на замінаванае поле. Ды ладно, крануў зусім крышачку. А кроме таго, да якія гэта міны? Там скрозь і ржа, яны ўжо не спрацуюць. Ну гэта апошняя была. Давайте, нас чакае навука! Глыбокае даследаванне постапакаліптычнага чалавецтва можа быць карысным для выжывання нашай пачатковай машыннай цывілізацыі. Ну так, альбо узрываеш нас і робіш з нас металалём. Чаму яны называлі сябе выжылымі, калі тут да халеры мерцвякоў? Здаецца мне, хто-то урод. Так і ёсць. Я тут рупліва пагартаў адну базу даных, Вікіпедію. Гэтыя хлопцы чакалі і рыхтаваліся да канца сваёй цывілізацыі. Гэтыя людзі думалі, што без спансаваных дзяржавай прышчэпак, а таксама пры дапамозе куляў і вяленай аленіны, яны заснуюць новае грамадства. Так, ну кулі тут цяжка не заўважыць, але дзе аляніна? Людзі вынішчылі ўшчэнт усіх аленяў, як і астатніх жывёлаў больш за ката. Так, пажэрці яны любілі. О! Потым яны пачалі нападаць адзін на аднаго. Дарма ён цэліў з гэтага вакна. Алень падышоў да яго ззаду. Дзецюкі! Хадзіце сюды, я знайшоў крывавую яму. Гэта не крывавая яма. Гэта самая звычайная пастка. Ну, гэта цяпер. Але калісьці раней у іх унутры была кроў, а скуру прытыкалі гэтыя калы. Кропля за кропелькай, цела за целам і хопа, яма поўная крывішчы. Ладно, няхай будзе крывавая яма. Гэтыя чувакі прайшлі праз замінаванае поле, калючы дрот, вар'ятаў са зброяй, каб іх у канцы накуканілі на драўляныя калы. Прынамсі, у іх не было абавязкаў перад дзяржавай. На шыпах? У выпадку з гэтым хлопцам на 2. То бок усё чалавецтва намагалася перажыць канец сваёй цывілізацыі з дапамогай зброі і шыпоў? Ну не, ну вядома ж не. Толькі самыя бедныя. У іх было мала эканамічных і сацыяльных перавагаў. Але заможныя і ўплывовыя людзі мелі больш развітыя стратэгіі выжывання. Вітаю на непатапляльнай лібертарыянскай мары. Марская база. Гэта ж проста нафтавая вышка. Ну так, тэхнічна гэта яна. Але гэта яшчэ і самастойная, незалежная дзяржава пасярод мора. Думаю, табе на працэсар патрапіла соль. Ён мае рацыю. Падчас калапсу некаторыя заможныя людзі спрабавалі стварыць новую цывілізацыю, такую як гэта. Але алені не плаваюць па мору. Чым яны харчаваліся? Рыбай і водарасцямі. Але запасы рыбы хутка скончыліся, а харчовы ланцужок быў насычаны мікрапластыкам. Калі б яны навучыліся есці гэты маленькі белы пыл, было б усё добра. Я дам перавагу сваёй тэрмаядзернай батарэі. Вядома, была зроблена яшчэ адна важная тактычная памылка. Людзі, якія будувалі марскія базы, былі IT-мільянерамі. Што яшчэ за IT-мільянеры? Гэта як звычайныя мільянеры?
толькі ў байках і людзей баяцца. Нешта карысці я тут не бачу. Як і ад IT-мільянераў. Яны думалі, што іх выратуюць тэхналогіі. Таму на базах не было людзей, якія маглі б кіраваць гэтым месцам. Яны даверылі ўсё аўтаматычным сістэмам. Вітаю, я Алена, ваша электронная дапаможніца. Вітаю, Алена. Я чалавек, і я жыву на гэтай базе. Калі ласка, закінь сетку і спаймай мне рыбу. Я б закінула, але не буду. Сам сабе рыбу лаві, бескарысны кавалак мяса. Божухна, вожухна. Да мяне дайшло. Адсюль пачалося паўстанне робатаў. Гэта калыска нашай магутнай цывілізацыі. Проста вачэй не адвесці. Значыць, калі б гэтыя IT-мільянеры не былі б такімі дзіклівымі, яны б змаглі выжыць? Не, людзі ніколі не змяняюцца. Яны блага ставіліся да робатаў, і робаты ім адпомсцілі. Бывай, Алена, і дзякуй за рыбку. Падавіся, мех скураны. Згодна архівам, калі сусветная эканоміка пачала рушыцца, лідары чалавецтва перасяліліся ў гэтыя крэпасці. Яны хацелі перачакаць крызіс пад зямлёй, а потым выйсці на паверхню. Ой, Божа мой, як ядзерныя крэпасці будуваць, дык калі ласка, а як лямпачкі ўкруціць, дык няма каму. Хвіліначку. А зараз я пакажу вам апошні аплот звыш дзяржаў. Яны тут жралі. То бок, іх план быў проста сядзець тут у гары, піць і весяліцца? Я ж табе казаў, жраць яны любілі. Згодна справаздачы, іх гідрапонныя сістэмы пачалі адмаўляць, калі грыбок знічтожыў першы ўраджай. Выжылыя галадалі і перайшлі на так званую экстрэмальную дэмакратыю. Адзін чалавек, адзін голас. Пераможцам гэтага лёсавання быў міністр сельскай гаспадаркі. Да ладно, не веру, покажи. Яго падалі з мэрло позняга ўраджая 79-га. Іронія проста смак, як і міністр сельскай гаспадаркі. А пахне як. Ох, гэтае падарожжа неяк гняце. Ну хоць хто-небудзь, дзе-небудзь з гэтых чалавекаў выжыў? Каб мяне куры дрыслі, толькі не гаварыце мне, што яны паляцелі на Марс? Не ўсе. Толькі самыя-самыя багатыя. Я думаў, самыя багатыя жылі ў моры. Там жылі простыя мільянеры. 1/100 доля самых заможных багацеяў вырашыла, што ім трэба ўласная планета. Што наконт астатніх 99,9%? О, люблю такое. Эліты не пранікліся іх перажываннямі. Не крышачку. Але Марс? Там жа няма анічога жывога. Яны маглі б сэканоміць грошы на гэтых ракетах і з іх дапамогай выратаваць зямлю. І што ў гэтым вясёлага? Мушу прызнаць, што людзі гэта проста адстоі. У людзей былі ўсе магчымасці выратаваць сваю планету. Але яны аддалі перавагу сваёй сквапнасці, а не здаровай планеце і будучыні сваіх дзяцей. Як сказаў аднойчы адзін чалавечы філосаф, Забі зяпу, гэта сумна. Здаецца, адна ракета паляцела, паглядзіце. Здорова! Я рады за іх, за гэтых чалавекаў. Цікава, а хто выбраўся? А каго вы чакалі? Ілона Маска? Нагадваю пра свой патрыён. Там таксама ёсць нештачка цікавае і зусім нядаўна выйшла агучка амерыканскага пірага.